А калі настала раніца, сышліся ўсе першасвятары і старшыні народа на раду супраць Ісуса, каб аддаць яго на смерць. І звязаўшы, завялі і перадалі яго намесніку Пілату. Тады Юда, які яго выдаў, бачачы, што ён асуджаны, праняты жалем, аддаў 30 срэбранцаў першасвятарам і старшыням, кажучы: «Саграшыў я, выдаючы кроў бязвінную». А яны сказалі: «Дык што ты хочаш ад нас? Ты сам глядзі». І кінуўшы срэбранцы ў святыні, ён выйшаў і, адышоўшы, павесіўся. А першасвятары, узяўшы срэбранцы, сказалі: «Нельга перадаць іх у скарбонку, бо гэта плата крыві». І, учыніўшы раду, купілі за іх поле ганчара для пахавання вандроўнікаў. Дзеля гэтага тое поле аж да сённяшняга дня завецца Гакельдама. Тады збылося тое, што было сказана прарокам Яреміем, які казаў: «І ўзялі 30 срэбранцаў, плату за ацэненага, якога ацанілі сыны Ізраэля, ды далі іх за поле ганчара, як мне сказаў Господ». А Ісус стаў перад намеснікам і спытаўся ў яго намеснік, кажучы: «Дык ты цар юдэйскі?» Сказаў яму Ісус: «Ты кажаш». І калі яго вінавацілі першасвятары і старшыні, ён нічога не адказваў. Тады кажа яму Пілат: «Ці ты не чуеш, колькі сведчанняў даюць супраць цябе?» А ён не адказаў яму на ніводнае слова, так што намеснік вельмі дзівіўся. На дзень святочны намеснік меў звычай адпускаць народу аднаго вязня, якога хацелі б. А меў ён тады вядомага вязня, які зваўся Барабам. І калі ўсе сабраліся, сказаў Пілат: «Каго вы хочаце, каб я вам адпусціў, Барабу ці Ісуса, якога завуць Хрыстом?» Бо ён ведаў, што яго выдалі з-за зайздрасці. Калі ён сядзеў на судзішчы, жонка яго паслала да яго, кажучы: «Не рабі нічога гэтаму справядліваму, бо я сёння ў сне шмат пакутавала дзеля яго». А першасвятары і старшыні падбухторылі народ, каб прасілі Барабу, а Ісуса загубілі. І, звяртаючыся, намеснік гаворыць ім: «Каго з двух хочаце, каб я вам адпусціў?» І яны сказалі: «Барабу». Кажа ім Пілат: «А што ж мне зрабіць з Ісусам, якога завуць Хрыстом?» Кажуць усе: «Хай будзе ўкрыжаваны». Гаворыць ён: «А што ён благога зрабіў?» А яны яшчэ мацней крычалі, кажучы: «Хай будзе ўкрыжаваны». І Пілат, бачачы, што нічога не дапамагае, а ўзрушэнне робіцца большае, узяўшы ваду, памыў рукі перад народам, кажучы: «Я не вінаваты ў крыві гэтай, гэта ваша справа». І, адказваючы, увесь народ сказаў: «Кроў яго на нас і на нашых сынах». Тады ён адпусціў ім Барабу, а Ісуса ўбічаванага аддаў на ўкрыжаванне. Тады жаўнеры намесніка, узяўшы Ісуса ў прыторыю, сабралі да яго цэлую кагорту. І, зняўшы з яго хламіду, усклалі на яго пурпуровы плашч і, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і далі яму трысціну ў правую руку і, укленчыўшы перад ім, здзекваліся з яго, кажучы: «Будзь прывітаны, цар юдэйскі». І, плюючы на яго, узялі трысціну і білі яго па галаве. А калі ўжо наздзекваліся, знялі з яго пурпуровы плашч, адзелі яго ў яго хламіду і павялі на ўкрыжаванне. Выходзячы, напаткалі яны чалавека з Цырэны на імя Сімон. Яго прымусілі несці крыж яго. І прыйшлі на месца, якое называецца Гальгота, што значыць месца чэрапа. І далі яму піць віно, змяшанае з жоўцю, і калі яго пакаштаваў, не захацеў піць. Потым, укрыжаваўшы яго, падзялілі адзенне яго, кідаючы жэрабя, і, седзячы, сцераглі яго там. І над галавой яго змясцілі надпіс віны яго: «Гэта Ісус, цар юдэйскі». Тады укрыжавалі абапал яго двух злодзеяў, аднаго праваруч, а другога леваруч. І тыя, што міма ішлі, блюзнілі на яго, ківаючы галавой сваёй і кажучы: «Ты, што руйнуеш святыню і ў 3 дні адбудоўваеш, уратуй сябе самога. Калі ты сын Божы, сыдзі з крыжа». Падобным чынам і першасвятары, здзекуючыся разам з кніжнікамі і старшынямі народа, казалі: «Ён другіх ратаваў, а сам сябе ўратаваць не можа. Ён валадар Ізраэля, дык няхай цяпер сыдзе з крыжа, і мы паверым у яго. Спадзяваўся ён на Бога, хай жа вызваліць яго цяпер, калі ён спагадны да яго, бо ён казаў: „Я сын Божы“. Таксама і злачынцы з ім укрыжаваныя зневажалі яго. А ад гадзіны 6 цемра настала на ўсёй зямлі аж да гадзіны 9. І каля 9 гадзіны закрычаў Ісус моцным голасам: «Элі, Элі, лема сабактані», што значыць: «Божа мой, Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» І некаторыя з тых, што стаялі там, чуючы гэта, казалі: «Іллю кліча». І тут адзін з іх, адразу пабегшы і ўзяўшы губку, напоўніў яе воцатам і насадзіў на трысціну і даваў яму піць. Іншыя ж казалі: «Кінь, паглядзім, ці прыйдзе Ілля вызваліць яго». А Ісус, ізноў закрычаўшы моцным голасам, сканаў. І вось заслона ў святыні разарвалася на дзве часткі зверху ўніз, і зямля здрыганулася, і каменне раскалолася, і адкрыліся магілы, і многія целы святых, што паснулі, паўсталі, і, выйшаўшы з магіл па ўваскрэсенні яго, прыйшлі ў святы горад і паказаліся многім. Сотнік жа і тыя, што з ім былі, вартуючы Ісуса, убачыўшы землятрус ды ўсё, што адбывалася, спалохаліся вельмі, кажучы: «Сапраўды ён быў Сын Божы». Было там шмат жанчын, што назіралі здалёк, якія хадзілі следам за Ісусам ад Галілеі, паслугоўваючы яму. Сярод іх была Марыя Магдалена і Марыя, маці Якуба і Язэпа, ды маці сыноў Зебядзеевых. А калі настаў вечар, прыйшоў багаты чалавек з Арыматэі на імя Язэп, які і сам быў вучнем Ісуса. Ён прыйшоў да Пілата і прасіў цела Ісуса. Тады Пілат загадаў, каб аддалі. І Язэп, узяўшы цела, абгарнуў яго чыстай палатнінай і палажыў яго ў сваёй новай магіле, што была высечана ў скале, і вялікі камень падкаціў да ўвахода ў магілу. І адышоў. І была там Марыя Магдалена і другая Марыя, што сядзелі насупраць магілы. А на другі дзень, які ёсць пасля дня прыгатавання, сабраліся першасвятары і фарысеі ў Пілата, кажучы: « Гаспадару, прыпомнілі мы, што ашуканец гэты яшчэ жывы сказаў: праз 3 дні я ўваскрэсну. Дык загадай вартаваць магілу аж да трэцяга дня, каб часам не прыйшлі вучні яго і не выкрылі яго і не сказалі людзям: Ён паўстаў з мёртвых, бо тады апошні падман будзе горшы за першы. Пілат гаворыць ім: « Вы маеце варту, ідзіце сцеражыце, як умееце. Яны, пайшоўшы, умацавалі магілу вартай, прыклаўшы пячатку да камяня.